Хвала Христу, прывітанне ўсім. Канешне, радуюся я, што зноў моя практыка аднавілася Матвея каментаваць, і нават там нейкія ролікі рэгулярна больш-менш записываю. Вось, але гэтых, таксама нешта мне, што ўжо даўно нічога іншага не записываў. Вот, і хачу адной лекцыяй Юзефа Аўгусціна з вами падзяліцца, которая для мяне, некалі даволі шмат так і натхняла, і шмат такой добрай інфармацыі ад яе ўзяў. А ўвогуле, перш чым пачну каментаваць, з нагоды таго, што такая ідэя ў мяне там паявілася, хачу вам падзяліцца сваёй такой практыкай, можа нехта натхніцца. В нейкім сэнсе так, проста дзялюся, пабуду соллю для вас, як я некалі там разважаў ужо ў Евангеліі ад Матвея. Ёсць у мяне такая практыка, яшчэ хіба што з часоў клерыкам, калі я быў, клерыкату, што я ўсе свае рэкалекцыі, розныя кнігі, которые я чытаю, я іх стараюся рабіць нататкі. Цытаты выпісваць, галоўныя думкі, тое, што для мяне важнае. Канешне ж, не кожную кніжку, само сабой, не кожныя рэкалекцыі, вось, і тое, што для мяне важна. І ў мяне такіх сшыткаў даволі шмат назбіралася. Ад нейкага моманту, калі у продажы з'явіліся такія агрэгатары альбо папкі для файлаў опять, я іх стаў туды ў гэтыя папкі ўсё складваць. І вот для цікавасці падзялюся, у мяне такіх это нейкая там частка, бачыце, такіх штук. Это розныя рэкалекцыі мае, которые я сам проповедую и там переживаю, те книжки, которые я читаю, то есть это много-много всего. И часам это вельми корыстно, тому что треба вернуться, перш за ўсё самому сабе, каб нешта нагадаць, перачытаць, по-новому глянуть. И некаторыя рэчы лежаць грузам і чакаюць свайго часу. І дзякую Богу, што ёсць чаму лежаць грузам, шчыра кажучы. Таму што ўсё прытупляецца, забываецца, клопаты гэтага свету, суета не дазваляе зерню Божаму прарастаць. І дзякуючы вось гэтым папкам маім, я маю да чаго вярнуцца. І такім чынам я вярнуўся вось да адной лекцыі, которую чытаў Юзеф Аўгусцін. В свой час, здаецца, то в Варшаве было. Вось, і эта лекцыя называлася «Духоўнасць чалавека, перапрацаванага і знеахвочанага». Сваё стаўленне яшчэ скажу да Юзефа Аўгусціна. Это ўжо ў гадах езуіт польскі, гэта святар, монах. Па адукацыі ён псіхатэрапеўт з вельмі вялікім стажам. Ён вучыўся ў Італіі, калі не памыляюся. Мне здаецца, што ён ступені навуковыя мае. Магчыма, доктарскую дысертацыю па псіхатэрапіі там недзе, не ведаю дакладна. Вось, ва ўсякім разе, у свой час аўтар многіх кніг у Польшчы. У свой час, калі я яшчэ ў семінарыі вучыўся, адна з такіх самых яго вядомых кніг была «Сексуальная інтэграцыя», дзе ён падымаў праблематыку, што ў Польшы, у каталіцкай Польшы, што гэта сарамлівая тэма, дзе бацькі не гавораць дзецям, і дзе дзеці у веруючых сем'ях не гатовыя да перажывання сваёй сексуальнасці і часта сутыкаюцца з агромнымі праблемамі ў гэтай тэме. В свой час это цэлая фурора была, цэлая такая сенсацыя была этой кнігі, которую напісаў Аўгусцін. Вось, на рускай мове у нас выдалі шмат кніг Юзефа Аўгусціна, даже гляжу сабе на паліцы, так яго перакладаюць, Юзеф Аўгусцін, каментары да гэтых практыкаванняў ігнацыянскіх, 4 тыдні, потом яшчэ там дадатковых, мусіць, ужо яшчэ з 3 кніжкі выйшла. І там, акрамя медытацыі, там канферэнцыі, пара дзясяткаў заўсёды ёсць. І вельмі раю, калі ёсць магчымасць. Асабліва, ведаеце, ёсць вялікая праблема, для нас, для касцёла Беларусі, люди ні ў што не ўнікаюць. Люди ні ў чым не разбіраюцца. Вот эта рэлігійнасць, такая павярхоўная, традыцыйная, это, конечно, утопія. Это огромная утопія, огромная катастрофа нашага касцёла, што люди несвядома перажываюць сваю веру. Вот это всю рэлігійнасць можна загнаць у пару пунктаў. Там, ідзі на імшу,
там спавядайся, ці раз на месяц, ці там раз на год, это не шмат мяняе частенька. Вот. Але ні ў чым не разбірайся, не капайся, да, і людзі просто нават самі сябе, просто як людзі не ведаюць элементарнейшых рэчаў. Я ўжо маўчу, што пісанне не ведаюць, то ўвогуле просто нешта з нечым, нейкі абсурд паўнейшы. І таму спадабаецца некаму Аўгусцін, не спадабаецца, улічваючы, вось як это сказаць, такую пустоту, нават інфармацыйную ў нашым плане, да, што часта ў нашых галовах там просто такой, няма цвярозай інфармацыі, невежество, назовем это невежество антропалагічнае, невежество духоўнае, назовем это так, то я усім адназначна раю чытаць Аўгусціна не таму, што ён такі ідэальны, а для таго, каб хаця бы хоць нешта чытаць, хоць нешта там пазнаваць з тэмаў такіх трошку больш сур'ёзных. Это такія ўводзіны. Мае адносіны да Аўгусціна, яны прайшлі вялікую метамарфозу, таму што я, будучы ў навіцыяце, мы абавязкова слухалі аўдыокнігі Аўгустына, ягоныя нейкія лекцыі, я іх цярпець не мог. Я не ўспрымаў на дух абсалютна Аўгусціна, там яшчэ, як правіла, іграла нейкая музыка, вада нейкая журчала, так для фона. Я гэтага не пераносіў. Для мяне это была катастрофа. Нас трошку змушалі, наказвалі чытаць кнігі Аўгусціна, я ігнорыў сколькі мог. Вось. І прыйшоў такі час, зрэшты, Ігнацыя таксама не ўспрымаў, і духоўнасць ігнацыянскую. І прыйшоў такі час, калі я стаў адкрываць ролю Ігнацыя, ягоны духоўны вопыт, я стаў карыстацца ім, мне сапраўды многія рэчы станавіліся зразумелымі, і Аўгусціна я праз годы адкрыў зусім інакш. Ён для мяне зусім не ідэал, калі можна так сказаць. То есть не магу сказаць, што я прям такі фанат, зусім згаджаюся. Але многія рэчы мне кладуцца на сэрца, я яго разумею. Хаця часта чуў, што веруючыя ў Польшчы маюць крытычны погляд на Аўгустына, таму што ён даволі катэгарычны, даволі суровы чалавек. Так некаторыя кажуць. Так, ва ўсякім разе, там часам сёстры законныя трошку стонуць ад Аўгустына. Вось, я ні граму не збіраюся не апраўдваць, не хваліць, просто дзялюся тым, што мне ён, праз яго лекцыі, канферэнцыі, мне сапраўды многія тэмы адгукаюцца. Не больш таго. Таму я асабіста такую метамарфозу прайшоў ад вялікай нелюбві да гэтага чалавека, калі можна так сказаць, да такога прыняцця і ўдзячнасці за ягоную паслугу, ягоны вопыт, і таму дзялюся тым, што для мяне важна. Дык вось, цяпер ідём ужо да самой лекцыі. Духоўнасць чалавека перапрацаванага і знеахвочанага. Я просто па пунктам, то, што пісаў Аўгусцін, спрабую неяк там адносіцца і сам каментаваць. Такая цытата кардынала Данілю. «Горад, дзе бракуе адарацыі Бога, становіцца горадам нялюдскім». Так пачынае свае разважанні Аўгустын. І я падразу зазначыў бы, адарацыя Бога. Я думаю, что это не пытанне набажэнства адарацыі. Адарацыя – это значыць пакланенне. Там, дзе людзі не пакланяюцца Богу як свайму створцы, дзе не маюць павагі да Яго, дзе не задаюць пытанні, як думае Бог, дзе не маюць страха Божага. Нават тыя, которые верна выконваюць закон Божы, але ўсё адно іх свая там нейкая філасофія, і яны не адносяцца ніякім бокам да яго. Там катастрофа. Там гэтае асяроддзе становіцца нялюдскім. Таму што ў поўні стаць людзьмі мы можам тады, калі мы спаўняем замысел нашага створцы. Так, як ён нас пабачыў. Калі мы прабуем самастойна ўладкаваць сваё жыццё, а як правіла, так адбываецца сярод веруючых таксама. Тады наша цывілізацыя становіцца нялюдскай, і пытанне часу, калі мы гэта зразумеем, калі будзем пажынаць плады. Так бы гэта скаментаваў эту класную цытату кардынала Данілю. Хаця, канешне, можна разумець і ў сэнсе
такой вось пабожнасці, там, дзе няма набажэнства, адарацыі на свяцейшага сакраменту, там будзе асяроддзе нялюдскае. Але я, канешне, не ў катэгорыях толькі набажэнства гляжу. Я намнога шырэй гляжу і так это разумею. Дзе няма духоўнасці, дзе няма рахунку сумлення, там людзі пачынаюць абвінавачваць адзін аднаго. Цікавая думка. Аўгусцін кажа, што так рэагуе свет. Свет пастаянна шукае вінаватых. Свет увесь час у канфрантацыі, увесь час у апазіцыі да некага. Вельмі цікава нават гэты матыў назіраць, не цікава назіраць, але проста як факт. Зараз адбыліся выбары ў ЗША. Можна мець сімпатыі да Трампа ці не згаджацца з ім, але што мяне асабіста разіць, гэта вось рыторыка. Зразумела, што это палітык, што это там людзі за ім стаяць, што ён на публіку іграе. Але гэтая рыторыка, яна убійственная. Што вот я іду і зараз я ўсё памяняю, а тое, што да гэтага было, гэта цёмны час для Амерыкі, а вот зараз светлы час для Амерыкі будзе. То есть тыя, которые да мяне былі, гэта гадзёнышы, а вот зараз вот мы тут зададзім жару. І гэты матыў гучыць часта ў палітыкаў. Аўгустын кажа, што гэта матыў, гэта голас гэтага міра. Ён увесь час у канфліктах. Ён увесь час у канфрантацыі. Вот это вот жаданне абвінавачваць іншых. І цікава, вот чаму мяне гэта ўражвае. Аўгустын кажа, там, дзе людзі не вядуць жыцця духоўнага, ён падкрэслівае рахунак сумлення, то значыць, дзе не даследуюць сэрца свайго, там прыходзіць вось гэты голас гэтага міра, і людзі пачынаюць абвінавачваць. І я гэта бачу сярод веруючых вельмі шмат. І таксама, я падпісваюся пад гэтымі словамі. Інакш бы іх бы не казаў. Падпісваюся пад тым, што там, дзе няма жыцця духоўнага, там вельмі лёгка увайсці вось у этот спосаб мышлення, што вакол мяне адны заразы. Яны не разумеюць, як павінна быць, і ў касцёле не разумеюць, і веруючыя не разумеюць. І вот не проста вот, што я, як веруючы, адкрываю, што мне трэба рабіць, я выконваю сваю місію. Канешне ж, кожны так павінен зрабіць. Але вот нараджаецца гэтая горач. Вакол мяне абы што. Вакол мяне бесталковыя людзі. Вот эти вот прэтэнсіянальнасць такая нараджаецца. Аўгусцін кажа, гэта вынік таго, што адсутнічае жыццё духоўнае. Рэлігійнае ёсць, духоўнае не факт. Нешта ў гэтым ёсць. Можа, не сказаў бы я аж так громка, як Аўгустын, што вот этой вот абвінавачванні нараджаюцца як адсутнасць жыцця духоўнага. Не сказаў бы аж так громка. Можа б злагодзіў бы гэтую фразу. Сказаў бы, што недзе не хапае вопыту духоўнага. Можа, не хапае жыцця духоўнага. Можа, недзе пачатковыя крокі, і ў выніку вот так вот лёгка прыходзіць жаданне вініць адзін аднаго. Можа б я злагодзіў бы, але ўсё-такі нешта ёсць у той фразе вельмі глыбокае, для мяне асабіста. Бачу праўду ў гэтым. І я б сказаў бы яшчэ так, што калі адыходзіць вось гэтае абвінавачванне, жаданне шукаць вінаватых, калі мы вучымся любіць, калі мы пазнаём Бога, который любячы, который любіць таксама грэшнікаў і тых, хто памыляецца. І ты, пазнаючы гэтага Бога, ты таксама вучышся любіць. Это працэс. І вось у выніку прысутнасці і чалавечай, і Божай любві ты не то, што апраўдваеш грэх і на ўсё махаеш рукамі. Канешне, не. Ты не абыякавы да праблемаў, але ты, прабываючы ў любві, ты не перастаеш судзіць людзей. Ты перастаеш іх абвінавачваць. І ў гэтым сэнсе, у такім ключы я б сказаў бы, што згаджаюся з Аўгусцінам, што жыццё духоўнае, калі яно сапраўды ёсць, яно вядзе да пазнання Бога, который любячы, і да прабывання ў любві. І ў выніку гэтага працэса
ты перестаешь винаватить людей и судить людей. Зноў жа ж не апраўдваючы грэх, але перастаеш іх судзіць. Зрэшты, вот думаю, як шмат у хрысціянскіх канфесіях ёсць такога, што людзі кідаюцца адзін на аднаго, таму што не так вераць, не так разумеюць пісанне, там адны другіх абвінавачваюць, што не па Бібліі жывуць, іншыя, што там тыя ці іншыя ідалапаклоннікі. І, магчыма, доля праўды ёсць у кожнага з гэтых канфесій. Я, калі чую, што пратэстанты абвінавачваюць католікаў, кажучы, што мы ідалапаклоннікі, у многіх выпадках з імі згодны. Да, што сапраўды да гэтага даходзіць. Да. Але, і часта гэтыя абвінавачванні ўзаемныя, такія хрысціянскія, яны таксама маюць рацыю. Да, ёсць у гэтым нейкая там логіка. Але з чым я ніколі не згаджаюся, то ўвогуле з самім працэсам абвінавачвання. Калі людзі пачынаюць судзіць адзін аднаго. Нават калі яны правы, маюць рацыю, выдаецца, што ўсё-такі фундаментальных рэчаў яны не пазналі. Яны не пазналі таго, што Бог любіць. Не пазналі таго, што Бог любячы. Я памятаю такі эпізод, для мяне мілы быў у Воршы. Увогуле найбольш з кім мне цяжка гаварылася з розных канфесій хрысціянскіх, ці з розных нават рэлігій, гэта сведкі Єговы. Канешне, это нават хрысціянскай не назавеш супольнасцю, бо яны не прызнаюць Хрыста Божым сынам, таму это, ў прынцыпе, секта монотэістычная, калі можна так сказаць. Ці не будзем казаць секта, мне это слово ўвогуле ніколі не заходзіць. Супольнасць рэлігійная монотэістычная, которая верыць у адзінага Бога, назовем это так. Дык вось, колькі я не размаўляў са сведкамі Єговы, мне заўсёды быў канфлікт. Як правіла, таму што это людзі часта неадукаваныя, закадзіраваныя, яны ідуць як танк, яны табе даказваюць. Як правіла, міла пачынаецца размова, канешне ж не з канфлікту, але чамусьці заўсёды это нейкія такія абвінавачванні і так далей. І памятаю, заўсёды я так шугаўся і максімальна ўцікаў ад такіх размоваў. Дык вось, некалі ў Воршы сустрэў мяне, гляжу, такі мужчына, касцюмчык, апрануты, такі старенькі веласіпед, нейкія торбы нават. Звярнуў я ўвагу, што дзіўна ён выглядае, трошку, як па мне, дзіўна ў адрозненнях да іншых. І ён нешта зачапіў, ці можна я з вамі пагавару. Я абычна, зазвычай у такіх выпадках сразу лячу, у мяне няма часу, а тут нешта мне стукнула. Кажу, давайте пагаворым. І ён стаў стаў сваё. Я зразумеў, што ён сведка Єговы, стаў сваю інфармацыю даваць, нейкія часопісы, расказваць. Я ім акуратненька сказаў, што я хрысціянін, католік, што я не надта это прымаю. І быў гатовы, як заўсёды, што зараз скончыцца канфліктам, і мы разыдземся. Ён мне сказаў это мірна, я сказаў мірна. Ніхто з нас не абвінаваціў адзін другога. Ніхто з нас не прабаваў даказаць, што мы дурні. І гэта хіба што адзіны быў выпадак, калі я нават прыемна пагаварыў з чалавекам. Ніхто з нас не пераканаў адзін аднаго. Мы проста пагаварылі, это быў класны час, мы пажалі рукі адзін аднаму і разышліся. Усё адно як свае. Хаця, канешне, розніца дагматычная, то есть кожны пры сваім застаўся, розніца у поглядах вельмі сур'ёзная, калі з вас хоць хто-небудзь хоць трошку разбіраецца, хто такія сведкі Єговы. І мяне тады здзівіла, што ўсё-такі, насколькі это важна, і нейкая чалавечнасць, і ўсё-такі фундаменты, калі яны ёсць. А фундаменты гэта пазнаваць Бога, который любячы Бог, а не который хочуць усім уцёрці нос і даказаць. Вось такі пунктик Аўгусціна. Для мяне асабіста важны. Наступны акцэнты ў гэтай канферэнцыі, што мяне зацапіла. Жыццё духоўнае вымагае часу. Вось мімалётам жыццё духоўнага нельга здабыць за 5 хвілін. 5 хвілін духоўнай размовы ці кароткую малітву.
10 хвілін рэкалекцый. Ну, Аўгусцін кажа, это утопія. Конечно ж, мы стараемся, и я нават такое раблю, что мы стараемся максимально быть доступным, максимально, каб некуды хоть нешта даляцела. І гэтыя ролики ў Інстаграме, па ідэі, трэба рабіць кароткімі. Ці нейкія там ютубаўскія ролики кароткія, каб людзі хоть нешта там зачапілі. Людзі не прыйдуць на рэкалекцыі, трэба, каб рэкалекцыі дайшлі да іх праз інтэрнэт. Вот эта ідэя 5 хвілін Божага Слова, 10 хвілін рэкалекцый. Ну, гэтага шмат, у Польшы асабліва гэтага шмат, і раней было, і цяпер таксама. Але Аўгусцін кажа, да, закінуць інфармацыю можна, вот, але жыццё духоўнае так не адбываецца, яно так не расце. 10 хвілін гэта мала, 5 хвілін это нішто, каротенькая размова гэта нішто. І я, вот, ну, гледзячы это ўсё, да, слухаючы Аўгусціна, я, ну, разумею, у якой ілюзіі мы часта з вами прабываем. Калі нават людзі, едучы на вінаграднік, да, і чакаюць, і хочуць вінаграднік, і прывозяць, ну, там, найважнейшыя свае справы, которые хочуць абмеркаваць. Але гэта ўсё мімалётам. Гэта шмат усяго, это один дзень толькі вінаграднік, это шмат канферэнцый, там ёсць малітвы, споведзі. Это недзе ў карыдоры на 5, на 10 хвілін. Так не рашаюцца ніякія праблемы. Это ўсё ілюзія. І нават тады, калі мы думаем, што вот часам людзі, што вот там ці даўно ў споведзях не былі, ці там не маглі толком паспавядацца ў сваіх парафіях, і вось рэкалекцыі, вінаграднік, тут хаця бы 10 хвілін, такая вось важная споведь. Я зараз без асуджэння, без сарказма. Але гэта не вырашае жыццёвых праблем. Гэта не вырашае фундаментальных пытанняў. Таму што жыццё духоўнае – гэта працэс, гэта праца, гэта месяцы і годы, это не 5 хвілін. І ўсе вось гэтыя схемы, што мае праблемы майго жыцця рашацца падчас малітвы аздараўлення, гэта ілюзія. Я не памяншаю ролі малітвы аздараўлення і цудаў Божых. Але што такое цуды? Цуды у нейкім сэнсе гэта анамалія, гэта падарункі, гэта выключэнні, гэта не правіла. А жыццё духоўнае гэта паслядоўнасць, гэта высілак, гэта рост, гэта плёны. Ну, і людзі шукаюць цудаў. Да, час ад часу Бог дае цуды, але там часта не будзе жыцця духоўнага. Цуды не даюць нам духоўнага росту. Да, вот. І это мне, конечно, вельмі класна адгукнулася Аўгусціна, тому что, ну, я бачу у нас вот эту вот огромную проблему. Конечно, и занятость людей, и праца, и много всего, и информации много, в интернете полно, рэкалекцый, роликов, да, ну и нема жыцця духоўнага. От того, что много информации, жыццё духоўнае не ідзе на самой справе. Пазнавання Бога няма як такавога, адносінаў з Господам, яны не нараджаюцца. Ты сам у сабе разабрацца не можаш, ну бо трэба даць час разабрацца. Найперш самому сабе даць час. Малітве з Господам даць час, пасля вынесці некаму на святло, пагаварыць. Нават калі людзі спецыяльна едуць на размовы і шмат часу ўдзяляюць, ну гэта ўжо нешта. Гэта ўжо нейкі там вынік, нейкія плёны. Мімалётам это нічога не вырашаецца. Гэта ілюзія. Трэба прадаць усё, што маеш, каб купіць поле, каб здабыць скарб. Той, хто пачынае весці жыццё духоўнае, ён разумее, што трэба ўмець ахвяравацца. Трэба быць, ну, умець рызыкаваць. Трэба нешта страціць. Немагчыма ўсё здабыць, усё пазнаць і ўсё ведаць. Немагчыма. Трэба нешта страціць, каб засяродзіцца на тым, што галоўнае, больш фундаментальнае. Вот это ёсць жыццё духоўнае. Калі ты пачынаеш вызначаць прыярытэты. І гэта дакладна не за 5 хвілін. Не так даўно мяне натхніла такая простая фраза. У Евангелии, у читаниях было,
калі Езус, прызываючы апосталаў, кажа: «Прадай усё, што маеш, і ідзі за мною». І ці там багатаму хлопцу, ўжо не памятаю канкрэтна, пра каго размова ішла. І мяне, сотні раз ты гэтую фразу чуеш, і мяне яна ўразіла, больш, чым усе іншыя разы. Таму што я зразумеў, што жыццё духоўнае – гэта тады, калі ты згаджаешся прадаць. То есть нечага трэба пазбыцца для таго, каб ісці далей. Вот это ёсць жыццё духоўнае. Ты не можаш быць усюды. Табе трэба нешта пакінуць для таго, каб ісці далей. Мы ўсюды не паспеем, мы ўсё не здабудзем. Трэба скідваць сябе гэтыя грузы. Мы найчасцей разважаем, ці это грэх, ці не. Вот это можна глядзець, ці не. Ёсць поўна такіх рэчаў, которые не разважаюцца ў катэгорыях граху. Можна глядзець шмат вельмі добрых, класных серыялаў. Можна чытаць вельмі шмат добрай літаратуры, класічнай літаратуры. Можна хадзіць на культурныя мерапрыемствы, на добрыя фільмы. Можна лётаць у балеты, у оперы, у тэатры. Можна займацца спортам і фітнесам. Можна глядзець шмат ролікаў пра прыроду. Можна самому ў градках капацца доўга. Гэта ўсё не грахі. Это вельмі класныя рэчы і карысныя. Але ў выніку можаце казацца, што жыцця духоўнага няма. Вот у этом уся і рэч. Што каб ісці за ім, каб быць вучнем ягоным, трэба ўмець прадаць. І прадаць не грахоўныя справы і гнілыя, а часам добрыя справы. Трэба ахвяравацца. І ў гэтым матыў жыцця духоўнага, што ты не толькі грэх адкідваеш, ты здольны ахвяравацца добрымі, вельмі добрымі рэчамі, таму што ў цябе няма рэсурсаў усё ахапіць. А трэба ўзяць самае галоўнае. Вот у чым, між іншым, жыццё духоўнае. У Старым Запавеце Бог вучыць святкаваць Пасху і кажа, што ты, бацька, навучы сына. Калі сын спытаецца: «Папа, чаму мы гэта робім?», ты яму растлумач, што мы былі ў рабстве, Бог нас вывеў з рабства егіпецкага, правёў праз мора, у зямлю абяцаную і так далей. Якая логіка? Пасха, свята павінна нагадаць тое, што было некалі там. Нават не з намі, з нашымі продкамі. У жыцці духоўным трэба ўмець нагадваць сабе. Таму класна гэтыя рэчы запісваць, каб да іх вярнуцца, таму што ўсё забываецца. Мітусня так робіць, што мы забываемся. Трэба ўмець нагадваць, вяртацца да тых рэчаў, которые для цябе былі важныя. Трэба ўмець пільнавацца, не дазволіць гэтаму свету забраць тое, што важнае. І менавіта таму жыццё духоўнае не можа быць галопам. Яно не вядзецца 5 ці 10 хвілін. Гэта вельмі такі даволі доўгі працэс, інтэнсіўны. Наступны. Жыццё духоўнае – гэта не мараль. Класна. Аўгусцін, мне падабаецца. Это нейкая такая яснасць, нейкія рэчы, названыя сваімі імёнамі. Ён не містык, ён не харызмат, там, магчыма, адкравеній Духа Святога няма. Эта яснасць, такая цвярозасць думкі, мяне яна, канешне, ўражвае. Аўгусцін піша, што падзенне і грэх не сканчваюць жыцця духоўнага. Большасць праведнікаў Божых, яны ўпалі. Павел ганіцелем хрысціянаў быў. Пётр здрадзіў Хрыста. Давід, кім бы б ён не быў, таксама блуд, падстаўляе людзей, забойства нават. Прарокі, Ёна бяжыць ад аблічча Божага, Ілля там нечым накуралесіў. Большасць праведнікаў Божых, яны ў нейкім сваім этапе свайго жыцця, яны маюць нейкія падзенні. Аўгустын што падкрэслівае? Што грэх, як слабасць, ён не здольны скончыць тваё жыццё духоўнае. Таму што гэта сувязь з Господам, гэта любоў да Яго, гэта не спорт для спорта.
калі мы успрымаем жыццё духоўнае толькі як мараль, то часта для людзей парушэнне нейкага правіла гэта ўжо катастрофа і гэта смерць усяму. Многія людзі, калі не жывуць жыццём духоўным, а чыста канцэнтруюцца на маралі, на правілах, вытрываць, не парушыць правілаў, калі яны парушаюць, для іх это проста крах. Яны не вытрывалі, ім здаецца, што ў іх нічога няма. І магчыма, праўда, што нічога няма. Таму што жыццё духоўнае, яно намнога большае, чым мараль. Само сабой, што я не апраўдваю грэх, само сабой. Але мараль – гэта толькі адзін з эпізодаў жыцця духоўнага. Выкананне правілаў – гэта толькі адзін з эпізодаў жыцця духоўнага. І менавіта таму, калі чалавек духоўны падае, который з Господам, у яго жыццё духоўнае не сканчваецца. І Аўгусцін яшчэ скажа больш моцныя словы. Ён скажа, ці чалавек, который жыве ў граху, у нашым разуменні, што ён жыве ў граху, можа весці жыццё духоўнае. Аўгусцін кажа, да. Канешне, тонкая рэч, трошку, і многіх яна можа шакаваць. Я, канешне, не разважаю ў кантэксце апраўдання граху, абсалютна не ў гэтым ключы, але ў тым, што Аўгустын паказвае, што жыццё духоўнае гэта прагненне, гэта любоў да Господа. І чалавек, который нават жыве ў граху, яму неспакойна. То есть ён усядно шукае выхад, ён шукае, каб не згубіць гэтую сувязь з Господом, таму што ён по-другому не можа, яму трэба Господь. То есть для яго не мараль это важная, для яго трэба Господь. І я такія гісторыі сустракаў. Я здзіўляўся гэтаму, калі я бачыў людзей, і там не пасуе і той, такія грахі. І столькі людзі накуралесілі. Здаецца, што ўжо там проста руіна. А ты гаворыш з чалавекам і разумееш, што ён мае інтуіцыі Божыя, што ён все адно за ім. І я не апраўдваю грэха, абсалютна не. І не кажу, што там плюнь, все это ерунда. Канешне, не. Але я разумею, пра што кажа Аўгусцін. Не ведаю, як вы, як вам это слухаецца. Але разумею, пра што Аўгусцін кажа, што жыццё духоўнае можа быць таксама нават там, дзе чалавек жыве ў граху. Таму што ён патрабуе Бога, ён по-другому не можа. Это ёсць залог жыцця духоўнага, аснова. Калі мы толькі канцэнтруемся на маралі, і нам здаецца, што жыць па правілам, быць добрым, як часта людзі кажуць, галоўнае быць добрым, сумленным і так далей. Калі мы толькі канцэнтруемся на маралі, это утопія, таму што это яшчэ не жыццё духоўнае. І класна Аўгусцін падымае гэтую тэму, ён кажа, што ёсць паняцце атэізм людскі. Мы ведаем атэізм, который ваяўнічы. Такое паняцце было ў Саветах, ваяўнічы атэізм, ён будзе знішчаць храмы, ён будзе знішчаць веруючых, ён агрэсіўны. Ёсць паняцце атэізм людскі. То есть я не веру ў Бога, я не пакланяюсь яму, мне плевать на это ўсё. Я просто добрый чалавек. І нам здаецца, што это ўжо многа, бо мы ўсё менш і менш сустракаемся з такой чалавечнасцю. Мы ўжо рады, калі сустрэнемся просто з добрымі людзьмі, сумленнымі. Нам ужо здаецца, што это невядома, што ёсць. А разам з тым, Аўгусцін цікава паказвае, што ёсць людзі просто добрыя, ёсць атэізм просто людскі. Просто людскі. Мірнае грамадства, добрае, сумленнае, культурнае, высокаразвітае грамадства, просто без Бога. Цікава, што Салаўёў, Владимир Соловьев, этот философ русский, он показывает, что это одна з задач у антихриста будет дать людям такое добро, как люди супокоились и сказали, что нам Бог не надо. Соловьев показывает, что антихрист даст людям добро, которое они прагнут. Университеты, добробыт, хворобы скончатся, только все без Бога. Люди перестанут воевать, сябраваць будут один з адным, дамаўляцца будут, только все без Бога. И на гэта звяртае увагу Аўгусцін, что мораль без духовности, без жыцця духовнага может статься страшной утопией. Зрэшты,
у ідэалогіі камуністычнай я быў некалі вельмі ўражаны, што ёсць такое паняцце гуманізма, такое спецыфічнае, рэвалюцыйны гуманізм. Падаецца, што ўжо французская рэвалюцыя пра гэта там прапаведавала трошку, і кастрычніцкая рэвалюцыя камуністычная ў Расіі таксама тую тэму падымала, атэістычны гуманізм. Там камуністычны гуманізм. Логіка, канешне, там разбяромся з усімі не нашымі, разбяромся, як у выпадку расійскай рэвалюцыі, знішчым усіх не нашых неправільных, а пасля будзем жыць мірна. І дадзім школы, дадзім адукацыю, дадзім людзям шпіталі і пабудуем рай на зямлі. Это вялікая тэма, я просто некалі мяне трошку ўражвала. Мне здавалася, што калі людзі ўжо гуманныя, калі ты толькі чуеш гуманізм, што гэта прям-такі ўжо амаль што хрысціянства. І это вельмі такая слізкая тэма, вельмі небяспечная насамрэч, таму што гуманісты сапраўды да нас блізкія часта будуць, бо яны за людзей, за гуманнасць, за дабро, але гэта вельмі небяспечная тэма. Гуманізм без Бога становіцца страшнай утопіяй. І, напрыклад, таго самага Фрома, я вельмі люблю Фрома і чытаў ягоныя кнігі, і там часта ўзгадваю, это амерыканская псіхааналітыка, ён прадстаўнік гуманізма. І яны блізкія мне гэтыя погляды. Але ўсё-такі я адчуваю, што это гуманізм. То есть я іх і прымаю нешта, і ўсё адно з дыстанцыяй, таму што адчуваю, што это не да канца тваё, это гуманізм светскі. Хаця выглядае даволі рэлігійным. Этот момент важны. Цікава, той самы Фром я ўзгадаў. Ён, здаецца, кніжка называецца «Ягоная рэвалюцыя надзеі», і ён паказвае утапійнасць грамадства 20-го стагоддзя, і ў многім з ім згаджаюся, але першы раз, калі мне ёкнула, што ўсё-такі мы ўжо разыходзімся ў поглядах, Фром кажа, што я веру, я маю надзею ў тое, што прыйдзе час і грамадства адумаецца. Яно возьмецца за сябе, яно зразумее свае праблемы. А я чытаю, Фром ж ужо даўно памёр, а я чытаю і разумею, Фром, грамадства ўжо не адумалася. Грамадства стала тануць яшчэ болей. Ты памыліўся. Чаму грамадства не змагло адумацца? Таму што грэх – это нешта іншае. Гэта пракляцце. Гэта уплыў д'ябла. І чалавек не можа, проста прабываючы ў граху, проста стаць добрым і гуманным, бо гэта духоўная рэчаіснасць. А Фром наіўна думаў, што людзі самі змогуць змяніцца. Калі б так было, нам не патрэбны быў бы Христос. Нам не трэба была б яго збаўчая ахвяра, яго кроў, яго смерць. Мы б справіліся, самі б адумаліся, але гэта немагчыма. Свет сам не можа адумацца. І это прыклад гуманізма. Во всякім разе ў выпадку Фрома, хаця я паўтаруся з вялікай павагай да яго. Аўгусцін піша: «Найперш жыццё духоўнае, толькі пасля мараль. Ніколі наадварот». Гэта цытата Аўгусціна. І далей піша: «Чалавек грэшны здольны весці жыццё духоўнае, бо без гэтага ён не можа». Пра гэта я ўжо казаў. Класная цытата. Не магу сказаць, што я аж так бы падпісаўся пад ёй, але сапраўды класная. Найперш жыццё духоўнае, а пасля мараль ніколі наадварот. Мяне проста аж так ёжаць трошку. Ніколі наадварот. У нас, як правіла, наадварот. Найперш мы гаворым, што трэба хадзіць у касцёл, найперш трэба пахрысціць, найперш трэба не рабіць таго і таго, глядзіш, а ж ты там Бога, можа, і пазнаеш. І ў прынцыпе, поўныя цэрквы і касцёлы людзей, которые Бога так і не пазналі і не збіраюцца гэтага рабіць, таму што худа-бедна яны да маралі неяк дастасаваліся. І, кажу, я, можа, не настолькі катэгарычны ў словах, як Аўгустын, але разумею, насколькі важныя акцэнты ён расстаўляе. І ў гэтым выпадку,
што мараль вынікае з жыцця духоўнага. Што калі людзі не пазнаюць Господа, можа там і не надо асоба мараль піхаць вот так вот на сілу, бо это не шмат дасць. Найперш жыццё духоўнае, пасля мараль. Хаця разумею, як цяжка нам усё гэта разумець. Ну, яшчэ б сказаў бы так, да, вот, як бы у доказ таму, што, як Аўгусцін правільна разважае, што большасць праведнікаў Божых, як мы чытаем у Бібліі, яны найперш сустракаюцца з Богам. А пасля з гэтага вынікаюць патрабаванні і правілы. Абрагам, Маісей, хто там, апостол Павел, яны найперш з ім сустракаюцца, а пасля вынікаюць нейкія там маралі, правілы і так далей.